Добрый день, вы слухаете и глядите «Свободу». Тут только женщины. С вами Ганна Соус з Праги. И на видеосувязи з Менску кандидатка на президента на выборах 2015 года Татьяна Караткевич и жонка былога кандидата на президента политвязня Миколы Статкевича. И мы пораўнуем сёлетнюю кампанию с президентскими выборами 15 и 10 годов. Добрый день, спадарыня Марина. Добрый день, спадарыня Татьяна. Добрый день. Мы говорим 4 жніўня, 5 дзён до дня голосования, и я хотела пачаць размову с такой оперативной вашей реакции на сегодняшнюю заяву Александра Лукашенко падчас яго звароту до Национального сходу. Он назвал несчастными дзяўчатами Святлану Тихановскую, Марию Колеснику, Веронику Цапкалу, сябры объединенного штабу. Вот, и паводле Лукашенко они понятия не имеют, что им пишут политтехнологи. Я процитую: «Выпустим зэкаў наркоманов, призначим новые выборы, вот и вся риторика. Нават не ведают, что не президент призначает выборы». И я хочу вас на самом початку, Татьяна и Марина, попросить прокомментовать вот эти слова про несчастных дзяўчат. Калі ласка, спадарыня Татьяна. Ведаете, что меньше за все хочется комментовать такие некорректные заявы. Я лечу, что в принципе такие выказывания у бок конкурентов это показчик это слабости. И, конечно, максимально образливые и не до места. То есть, калі ты упэўнены в своей перамоге, так, ты можешь оперовать некими аргументами. А что было зроблено за 26 годов, кроме обяцанкаў? Мы сегодня бачим, что грамадство прачнулось, и оно бачит, что няма веры сегодня у людей до гэтых выборов, и менавіта празрыстыя выборы, объявление новых выборов, каб у іх удзельнічалі все магчымыя кандидаты, вызваленне палітвязняў является падмуркам, основой для того, каб у грамадстве нарэшце з'явіўся той давер, солідарнасць, супраца, для того, каб мы сапраўды пабудавалі сваю незалежную Беларусь. А то, што ён кажа, гэта абразліва. Тым больш, што чуць гэта ад сталога мужчыны, старога прэзідэнта, які павінен быў бы просто сёння там падавацца і сыходзіць. Колькі ўжо можна чакаць. А так мы бачым іншую карціну, яна непрыемная, яна абразлівая, і я бы параіла ўсім, асабліва тром нашим жанчынам, прадстаўнікам Светлане Тихановскай кандидаткі і прадстаўнікам штабоў просто ісці далей наперад, не звяртаць увагі. Спадарыня Марина, якая ваша реакция? Я не слухала вот этот выступ, але потом, что вы зараз далей. По сутнасці рыторыка не памянялася, гэта рыторыка сексістская, это рыторыка чалавека, які адчайна чапляецца за ўладу. Сапраўды, як сказала Татьяна, стараючыся максімальна прынізіць сваіх канкурентаў. Ён ніколі не называе сваіх канкурентаў па імёнам, ён заўсёды знаходзіць там нейкія максімальна абразлівыя, максімальна дэперсоналізуючыя сентэнцыі. Я думаю, что это сапраўды сведчанне слабасці і адчайнага жадання захавацца. І, безумоўна, гэта ніякім чынам не паўплывае ні на выбор людзей, ні на іх рашучасць ісці до конца, да перамен, якіх усе грамадства зараз чакае. Я б згадала, что за кратами и муж Святланы... Так, калі ласка, Марина. Сексістскія, шавінісцкія выказванні, і, дарэчы, цалкам у рэчышчы уже папярэдніх, памятаеце, Конституцыя у нас не пад жанчыну. Па сутнасці, сапраўды сведчыць аб тым, што нервуецца, зрабілі памылку, недарэмна ж кажа, што ўсе перамены адбываюцца не таму, што ёсць там у прыхільнікаў перамен нейкі геніяльны план, а з-за сістэмных грубых памылак улады. Вот эти памылкі ўлада, даруйце, ляпае адну за другую. Татьяна Караткевич, гэтыя месяцы все перадачы толькі жанчыны, эксперткі згадваюць заўсёды вашу кампанію. Згадваюць, што гэта першая жанчына-кандыдат на прэзідэнта, папярэдняя не дайшла до кандыдата была Наталья Машэрава, і многія эксперткі гавораць пра тое, што вы далі такі старт, далі натхненне далей жанчынам змагацца, спрабаваць сябе ў палітыцы, ісці на кандыдаткі на прэзідэнта. У гэтай кампаніі
шмат жанчын змагалася, хтосьці гэта свядома зрабіў, кагосьці вось так, все абставіны прымусілі стаць кандыдаткай на прэзідэнта. Я кажу пра Святлану Ціхановскую, але яна як бы вот цяпер вельмі упэўнена і пераканаўча гэтай дарогай ідзе. Як бы вы параўналі тое, што вы рабілі ў свой час, што падобнае было у параўнанні з тым, што цяпер адбываецца, і ў чым вялікая розніца паміж гэтымі кампаніямі 15-го году і 2020-го? Ведаеце, самая галоўная розніца, напэўна, у грамадстве, у тым, як рэагуе сёння грамадства. Гэта гатоўнасць больш жанчынаў, першае, прад'яўляць свае кандыдатуры, дэманстраваць свае лідарскія якасці. Я кажу не толькі пра кандыдатак, але і пра начальнікаў штабоў. Так, у нас таксама яны яркія, там супругі. Больш з'яўляецца такіх спікераў, жанчын, якія нясуць нейкі месседж пра тое, што вось і трэба ўдзельнічаць, трэба выказваць свой пункт улежання. Даже калі паглядзець, вот у нас ёсць, да, суполка, хопіць баяцца, таксама там Тетяна Мартынова, людзі, якія там выказваюцца часцей за ўсё жанчыны, там, што Александр, вы не мой прэзідэнт. Мы бачым вось павялічваючуся колькасць жанчын, якія выказваюцца публічна. Гэта супер, гэта класна, гэта паказвае, што вось, грамадства змянілася. Тое самае можна сказаць і пра грамадскіх актывістаў, грамадзянскую супольнасць, якая ўзбудзілася, і таксама шмат жанчынаў. І, дарэчы, унутры ўжо не абмяркоўваюцца ніякіх гендерных пытанняў, там, ці варыць боршч, ці не варыць. І нават пытанне пра гендерную павестку таксама апусцілася ніжэй. Змянілася цалкам вось тая актыўная частка грамадства, і яна сёння вось дэманструе такую, нам мне падаецца, салідарнасць, і гэта прыемна. Вось гэта самае галоўнае адрозненне. Вось, дарэчы, калі капнуць глыбей, да, канешне, мая кампанія, яна была больш пра павестку, пра праграму кандыдата. Да. Сёння мы бачым павестку больш такую апазіцыйную, грунтуючуся на класічных каштоўнасцях, так, дэмакратычных. Вось мы маем права выбара, мы яго павінны зрабіць. Гэта асноўная там свабода, дэмакратыя, салідарнасць. Вось сёння пра што гэтая кампанія. І Святлана Ціхановская разам з Веранікай Цапкалай і Марыяй Калеснікавай ездзяць па рэгіёнах практычна штодня, што вы таксама рабілі ў свой час і размаўляюць проста з людзьмі, так? Тады не было стрымаў. Я не ведаю, дарэчы, наконт размоваў, да, но я хочу сказаць, што і Андрэй Змітрыеў таксама, наш кандыдат, «Гавары праўду», ён таксама працягвае вось гэтую лінію таго, што да, ёсць сёння вось соцсеткі, якія выказваюць ужо нейкую гатоўнасць, так? Але шмат людзей яшчэ не прачнуліся, і трэба з імі сустракацца і размаўляць. Не трэба спадзявацца на лайки і рэпосты. Про кампанію Андрэя давайте паговорым крыху пазней. Я хацела зараз закрануць вельмі важную тэму, это тэма палітвязняў. Падчас першых прэзідэнцкіх выбараў 94-го году, на якіх перамог Александр Лукашенко, у сумленнай барацьбе палітвязняў у Беларусі не было. На ўсіх наступных былі. Іх колькасць была розная падчас розных выбарчых кампаній. У 2015 годзе один палітвязень был, 43 палітвязня было 2010 год. Цяпер колькасць палітвязняў другая пасля 10-го году. І не выключана, што будзе яшчэ больш палітвязняў, што лічба 25 не канчатковая. Марына, ваш муж быў кандыдатам на прэзідэнта ў 10-м годзе за сваю бескампрамісную пазіцыю, 5,5 гадоў правёў у турме, цяпер ён за кратамі. Што б вы сказалі родным усіх тых, хто цяпер за кратамі, чые імёны гучаць на гэтых перадвыбарчых агітацыйных пікетах? Я крышачку удакладню. Николай Статкевич за кратамі знаходзіўся зараз уже 4-й раз, это 4-е крымінальнае абвінавачванне. Агулам ён правёў за кратамі парадку, мы уже стаміліся падлічваць парадку 8 год, это з улікам папярэдніх пераследаў. Так, я назвала лічбу толькі выбараў 10-го году. Мікола Статкевич сапраўды і не адзін тэрмін правёў за кратамі, і больш гадоў значна за 5,5. У 10-м годзе это все ж таки были 4 гады, 8 месяцаў і 3 дні. Он быў асуджаны до 6 год, але быў вызвалены 22 жніўня 2015 года. Крышачку менш, чым праз 5 год.
Зараз вони знов за кратами від самого початку цієї кампанії. Треба сказати, що кампанія почалася навіть ще до початку кампанії, вже були влади заходи предприняті для того, щоб ця кампанія відбулася по звиклому сценарію. Були масові затримання людей, які заявили об своїх намірах балотуватися як кандидати. Найперше кандидати протесту, ви ведаєте, це самий гучний випадок з Сергієм Тихановським. Окрім того, не здолели подати заяви на вилучення ще некілька наших сябрів, які були затримані на суд. Від самого початку кампанія почалася безпрецедентно, я б сказала, бо раніше всі були зв'язані з репресіями після дня голосування, ад дня голосування, коли вже врешті-решт Ярмошина об'явила виніки, у очах силовиків легітимність дійсної влади підтверджена. Ця кампанія почалася з репресій, репресіями протягнулася, і на великий жаль, з великою долею вірогідністю репресіями і завершиться. Я маю на увазі короткотермінові перспективи, бо довготермінові я вельми сподіваюся, що вона так чи інакше приведе до зміни влади. Ніколай був затриманий 31 травня по дорозі на пікет, які ми ладили на Комаровському ринку. Ви пам'ятаєте, був самий яркий старт кампанії, якраз це пікети на Комаровському ринку з чергами на вилучення Світлани Тихановської, після яких, по сутності, почалося те, що зараз відбувається. Абсолютно жорстке, абсолютно неадекватне діяння влади в дочиненні до арештованих на сутки і фантастичні кримінальні справи, яких ми сьогодні, власне кажучи, навіть і не ведаємо та агульну кількість фігурантів. Ми тільки ведаємо, що зараз за кратами знаходиться 21 чоловік, це людей, які були арештовані непосередньо у сувязі з цією кампанією. Я не ведаю, мабуть, їх ще треба долучити 33 вагнерівці, бо опошні події з пред'явленням 29 липня обвинувачивания, то, что мы докладно ведаем, это Николаю Статкевичу и Сергею Тихановскому, что они вступили в преступный сговор и рихтовали массовые беспорядки разом с этими вагнеровцами. Уже просто перевысил, скажем, все межи навіть самых фантастичних уявлений, на що здольна наша влада в так званому правовому сенсі. Я вже не кажу про все остальне. Зараз за кратами знаходяться 24 чоловіки, яких правоохоронці признають політв'язнями, а реальна кількість людей, які осуджені у зв'язку з їх політичними переконаннями, які знаходяться і переслідуються, і знаходяться під підписками об невиїзді у зв'язку з політичними переконаннями і непосередньо у зв'язку з цією кампанією, вона нашмат більше, на великий жаль. Влада скористала свій звиклий механізм підписки об нерозголошуванні, які спробують взяти з усіх без виключення адвокатів, навіть коли там розмови йде об звичайному так званому хуліганстві. І от ми маємо в обмаль абсолютно недостаткову інформацію о том, що зараз відбувається. Свобода ўвесь час сочыць за тым, што адбываецца з палітвязнямі і будзе працягваць сачыць. Я маю на увазі, што адвокаты не даюць... Так. Я просто хочу, мы маем крыху абмежаваны эфірны час. Я просто хочу падкрэсліць, наколькі важная гэтая тэма і наколькі яна пад увагай Радыё Свабода, мы абавязкова яе будзем працягваць. Я хотела да Тацяны Караткевіч яшчэ звярнуцца. Не адказала на ваше пытанне, насамрэч. Так что... Давайте тогда, Марыта, протягните. Да, вы просто попросили звернуться до родных. Я б хотела звернуться до родных усіх тих, хто зараз утримлюється за кратами, кого переслідують по політичних мотивах у зв'язку з цією кампанією. Тримайтеся, стойте твердо, стойте у свободі. Это зворот і до їх близьких, тих, кого непосередньо тичаться цієї репресії. Усе мине, усе вельми хутко стане на свої коли. Головне – зостатися уладе со своим сумлением. Не секрет, что улада тиснуть на ваших близких, шантажуючи их лёсами ваших детей. Памятайте, во всех выпадках, чтоб не здарилося, виноваты не вы, виноваты не ваши близкие. Виновата тая улада, якая грубейшим чином попирая закон, попирая право,
шантажуе і прымушае абылгаць сябе, блізкіх вам людзей, абылгаць сябе і тых, каго яны хацелі. Просто стойце ў свабодзе. Усё вельмі хутка зменіцца, а сумленне, гонар застануцца з намі назаўсёды. Дякую вялікі, спадарня Марына. Тацяна, меня вось крыху іншай сферы пытання. Вы кіраўніца штабу Андрэя Дзмітрова, кандыдата на прэзідэнты. Ну, гэта пытанне ўвесь час задаецца, абмяркоўваецца, і сам Андрэй пра гэта гаворыць, і вы, я так разумею, абмяркоўваеце. Ці магчымае аб'яднанне «Гавары праўду» кандыдата Андрэя Дзмітрыева і аб'яднанага штабу? Можно я трошку додам до того, что Марина сказала. Я хочу, во-первых, ей сказать слово подтрымки, потому что еще, напевно, не было дня, когда я там вот не узгадываю той факт, когда там починаю свой день, да, что вот а зараз люди за кратами, и так само есть слово подтрымки, мы збираем подписи у пикетах, у встречах, завжди кажем, что наш пункт самый перший – это вызволение політвязняў, і такая політика, якой не буде таких людей. І хотілося б так само сказати тим людям, які побач, наколькі важна для тих людей, які сьогодні отримують штрафи, там сутки і так далі, ваша солідарність. Не шкадуйте сябе добрых словаў, не ведаю, там, значкоў, лайкаў на тое, каб падтрымаць людзей, или просто там павітацца, паціснуць руку, абняцца, там, запытаць, якая дапамога патрэбна, потому что солідарнасць, яна вельмі важная зараз. Вось, я прадстаўнік штаба, хутчэй, я лідар спіска давераных асобаў Андрэя Дзмітрова, як кандыдата. І я хочу сказать, что на самой справе мы объединялись у мэтах, объединялись у солидарных дзеяннях. И на этот момент можно просто сказать, что эта выборчая кампания, она просто стала уже кампанией солидарности в большей части. Это первое. И по-другое, эта кампания накіравана на то, как забрать голосы у Александра Лукашенко. Вось. И тому мы на этом и спыніліся, вось, у своих перамовах, а зараз просто и Андрей сегодня на просто пресовой конференции сказал, что по сутности нема некой координации, обмена меркаваннями и политичными повестками, тому мы вось на гэтым и вось спыніліся. Гэта сегодня максимум, на які мы здольны. И дальше мы лічым, что гэта таксама важно, потому что мы бачым сегодня, что да, вот есть вот это адчуванне, но хотелось бы, каб больше людей все-таки были удзельнікамі гэтага працэса, не давали такие магчымасці, як падарунак свайго голаса у гэтыя выборы, не скарысталіся гэтай магчымасцю пераменаў і пайшлі і прагаласавалі і адстаялі вось свой голас. Я нават сустракалася, пакуль там ездзім, сустракалася прыходзіцца размаўляць з сябрамі камісіі, кажу, ну што вам трэба такое вот, каб мы зрабілі, чтобы вы не слухаліся каманды сверху. Рабілі все по законе, вось, а там тыя наказы, указы пакінулі там десьці далёка. Ну і такая простая жанчынка, сакратар, сказала, ну, павінна, каб усе прыйшлі, показали свою волю, нават зрабілі грамадзянскі учынак. Вось на гэта мы сёння і працуем. Марына, вы выступалі на папярэднім мітынгу ў Менску, разам з Ольгай Севярыні звярталіся да многіх людзей, расказвалі пра вельмі цяжкую сітуацыю з палітвязнямі, патрабавалі вызвалення. Ці вы зараз падтрымліваеце кантакты з аб'яднаным штабам? Ці будзеце надалей выступаць на іх выбарчых пікетах? Ну, ведаеце, з аб'яднаным штабам контактаў як таковых я не падтрымліваю, я падтрымліваю яго з канкрэтнымі персаналіямі этого штаба, у тым ліку і з самой Святланай Тихановскай, бо познаёміліся на старце этой кампаніі, якраз калі падаваліся дакументы таго ж самой Сергея Тихановскай. Что тычыцца выступаў, то, мне здаецца, это была адзінкавая, скажем так, такая акцыя, і я так разумею, што это хутчэй зыходзіла ад арганізатараў самого вот этого концерта. От штабу прапаноў не поступала, але я выступаю на мітынгах давераных асоб. Там, тым ліку і тых, якія мы праводзілі по некалькі сяброў нашай партыі ў ліку давераных асоб. Правда, вот, на жаль, пасля апошняга мітынга падтрымку Светланы у Серабранцы, у парку Грэкавай, так званы, быў арыштаваны
Валентин Троцкі, які якраз був заявником. А як вам падаецца, чаму такая шырокая падтрымка цяпер у Святланы Ціханаўскай, у яе паплечніцу аб'яднанага штабу? Чаму вот гэтыя сёлета такія, просто такую неверагодную колькасць людзей у кожным горадзе яна збірае? Ну, насамрэч, эта кампанія увогуле, мабыць, стала нечаканай для ўсіх для нас і з'явілася вынікам, па-першае, сістэмных і вельмі грубых памылак улады. Я маю на увазе звязаных не толькі з эканамічнай крызай і з палітычнай крызай, але і з такімі звышцынічнымі, скажем так, дзеяннямі ўлады, звязанымі з пандэміяй каранавірусу, з выказваннем кіраўніка этой улады, па сутнасці з абразамі на бок памерлых людзей і з такім шырокім скарыстаннем сітуацыі, страхаў грамадства на сваю, як яны думалі, на сваю карысць, што прывяло к зваротным вынікам. Плюс велізарная інфарматызацыя, якую мы не ведалі ні ў 10-м, ні ў 15-м годзе. Насамрэч, калі вы памятаеце, я яшчэ раз вярнуся да таго, што это у пэўнай ступені вымушаная падтрымка, бо ўлада ў чарговы раз, і на гэты раз асабліва нахабна фальсіфікавала спіс людзей, якія будуць у гэтым бюлетэні. Па-першае, не было зарэгістравана цэлы шэраг кандыдатаў, у тым ліку і мой муж, і я сама, якія вылучаліся як кандыдаты пратэста. Там, у мяне нават няма слоў, бо пра закон, пра права, пра што-небудзь іншае там размова ўвогуле не ідзе. Просто падчысцілі адразу ад пачатку кампаніі вот гэты спіс. Потым такая абсалютна цынічная, як плявок у вочы грамадству, нерэгістрацыя людзей, якія сабралі на сваю карысць, атрымліваецца агулам амаль 700 тысяч подпісаў. Амаль 700 тысяч нашых сugрамадзян выказаліся, каб даць права таму ж самому Віктору Бабарыка і Валерію Цыпкала ўдзельнічаць у выбарах. Улада палічыла мажлівым для сябе. Мне просто не застаецца ўжо слова. Я не ведаю, колькі ўжо, скажем так, выпадкаў, калі яны прабівалі там чарговае дно, і калі ўжо гэты край надыдзе. І такім выпадкам надзеі і спадзяванні грамадства сканцэнтраваліся па сутнасці ў асобе Святланы Ціханаўскай і пасля аб'яднання, дакладней кажучы, цяжка назваць аб'яднаннем штабов, бо яны ж заяўлялі не адзін раз, што штабы застаюцца, проста яны пасля аб'яднання намагання гэтых 3 штабоў атрымалася, што грамадская падтрымка сканцэнтравалася ў асобе чалавека, якога дапусцілі да выбараў, у асобе Святланы Ціханаўскай. Безумоўна, такой падтрымкі не ведалі у найноўшай гісторыі Беларусі ні адзін кандыдат, я такога не прыгадаю. Насамрэч, але это сукупнасць фактараў, і это па сутнасці у вялікай ступені дзеяння, конечно. Яны пралічыліся, як я спадзяюся, думалі, што з усіх гэтых 3 Святлана найменш ресурсны кандыдат ва ўсіх сэнсах. Яны думалі, што это просто слабая жанчынка, якая дэкларавала сваю такую хатнюю утульнасць, домохозяйку. Тое, што у этой жанчыны ёсць стрыжа, не тое, што штабы могуць аб'яднацца, мабыць, яны не прылічна. Яны все 3 падкрэсліваюць, што яны не палітыкі. Тацяна, вы прафесійны палітык. Што вы параілі жанчынам са свайго досведу і прэзідэнцкай кампаніі, і працы ўжо шматгадовай гэтым жанчынам, якія збіраюць 1000 людзей на мітынгах? Поспеху хочу пожадаць усім нам, ім таксама, палітыку і палітыкам нашым Святлане ў першую чаргу. Конечно, могу пожадаць, каб яна постаралася выканаць свае абяцанні, потому что неважно, ці будзе перамога ці не, ей прыйдзецца ці Івай, ці там уже камандзе, ці Сергею выконваць абяцанні. І пра гэта трэба думаць зараз, пра вызваленне і свайго супруга, выратаванне сваёй сям'і і ўсіх астатніх, і пра тое, дамагацца новых выбараў і ўсе свае абяцанні. Таму што выбаршчыкі, якія дадаюць свае галасы, як і мне напісалі аднойчы пасля выбараў, мы за вас прагаласавалі, но з гэтага толькі ўсё пачынаецца. Таму вось пра гэта варта думаць. Калі
атрымаецца, калі будуць змены і калі будуць абвешчаны новыя выбары? Вы, Тацяна, ніколі не думалі, што каб яшчэ раз паспрабаваць балятавацца? Ну, конечно, про гэта заўсёды думаеш. Ты прыходзіш і застаешься, в прынцыпе, у палітыкі, так ці інакш. Таму, а калі адбудуцца перамены, то працы хопіць на ўсіх. Марына, вы таксама палітычна актыўная з многіх прычынаў, і таму, што ваш муж Мікола Статкевіч, і таму, што гэта частка вашага жыцця. Мы бачым, як жанчыны, чыіх блізкіх закранулі рэпрэсіі, становяцца палітыкамі на нашых вачах. Вы ўжо, вы добра вядомыя, вы выступаеце. Ці вы думаеце таксама пра працяг сябе як палітыка? Я себя палітыкам насамрэч не адчуваю, я себя просто адчуваю грамадзянінам этой краіны, які хоча і будзе рабіць усё, каб гэта краіна ўсё ж такі, па-першае, захавалася свабоднай, захавалася незалежнай і, нарэшце рэшт, стала дэмакратычнай. Я просто, скажем так, палітычна актыўны грамадзянін краіны. А так-то я себя адчуваю больш праваабаронцам. Марына Адамович, жонка палітвязня, былога кандыдата на прэзідэнта Мікола Статкевіча і кандыдатка на прэзідэнцкіх выбарах 15-го году Тацяна Караткевіч, таксама давераная асоба кандыдата на прэзідэнтах у гэтым годзе Андрэя Дзмітрыева. Сёння бралі ўдзел у толькі жанчынах. І абедзве яны схіляюцца да таго, што вось цяперашняя кампанія – это вялікая кампанія салідарнасці. Дзякуй вам вялікі за ўдзел у дыскусіі. Всяго найлепшага. Всяго найлепшага. Да сустрэчы. До побачення. Дякую велике.